Ага, было каля 10 гадзін раніцы, глыбока паважаны Іван Мікалаевич, сказаў прафесор. Паэт правёў рукою па твары, як чалавек, які толькі што прачнуўся, і ўбачыў, што на патрыярхавых сажалках вечар. Вада ў сажалцы пачарнела, і лёгкая лодачка плыла ўжо па ёй, і чуўся плёскат вясла, і смяшок нейкай гараджаначкі ў лодачцы. На лег на лавачках з'явілася публіка, але на ўсіх 3 баках квадрата, акрамя таго боку, дзе былі нашы субяседнікі. Неба над Масквою быццам выленяла, і зусім выразна была відаць у вышыні поўня. Яшчэ не залатая, а толькі белая. Дыхаць стала намнога лягчэй, і галасы пад ліпамі цяпер гучалі мякчэй, па-вечароваму. Як жа я гэта не заўважыў, калі ён паспеў сплесці цэлы расказ, падумаў бяздомны здзіўлена. Вось уже і вечар. А можа, гэта і не ён мне расказваў, а я заснуў, і ўсё мне саснілася. Але трэба думаць, што ўсё ж расказваў прафесар, бо тое ж самае саснілася і Берліёзу, і той сказаў уважліва, углядаючыся ў твар незнаёмца. Расказанае вамі надзвычай цікава, прафесар, хаця гэта зусім не супадае з евангельскімі апавяданнямі. Злітуйцеся, паблажліва адазваўся з усмешкаю прафесар. Каму, а вам трэба ведаць, што нічога з таго, што напісана ў Евангеліі, не было на самай справе ніколі. І калі мы пачнём спасылацца на Евангеліе як на гістарычную крыніцу, ён яшчэ раз усміхнуўся, і Берліёз засекся, таму што літаральна тое ж самае ён гаварыў бяздомнаму, калі ішоў з ім па Бронай да патрыярхавых сажалак. Гэта правільна, заўважыў Берліёз, але баюся, што ніхто не можа пацвердзіць, што і тое, пра што вы нам расказалі, адбывалася на самай справе. Не, гэта можа хто пацвердзіць. На ломанай мове надзвычай упэўнена адказаў прафесар і нечакана таемніча паклікаў абодвух сябрукоў бліжэй да сябе. Тыя нахіліліся да яго з абодвух бакоў, і ён сказаў, але ўжо без усякага акцэнту, які ў яго Бог ведае чаму то з'яўляўся, то знікаў. Справа ў тым, тут прафесар спалохана азірнуўся і загаварыў шэптам, што я сам прысутнічаў пры ўсім гэтым, і на балконе быў у Понція Пілата, і ў садзе, калі ён з Каіфам размаўляў, і на памосце, але таемна, інкогніта, як гаворыцца. Таму прашу вас, нікому ні слова і поўны сакрэт. Ціха! Запанавала маўчанне, і Берліёз пабялеў. Вы колькі ў Маскве? Спытаўся, і голас у яго задрыжаў. А я толькі што хвіліну назад у Маскву прыехаў, разгублена адказаў прафесар. І толькі тут сябры змаглі як след разгледзець яго вочы і пераканацца ў тым, што левае, зялёнае, зусім вар'яцкае, а правае, пустое, чорнае і мёртвае. Вось усё і стала зразумела, падумаў Берліёз спалохана. Прыехаў вар'ят-немец, ці толькі што звар'яцеў тут, на патрыярхавых сажалках. Вось якая гісторыя. Сапраўды, ўсё тлумачылася вельмі проста. І дзіўны сняданак у прафесара Канта, і дзівацкія прароцтвы наконт алею і Анечкі, і прароцтва пра тое, што галава будзе адрэзана, і ўсё астатняе. Прафесар быў вар'ят. Берліёз адразу ж зразумеў, што трэба зрабіць. Ён адкінуўся на спінку, за плячыма ў прафесара заміргаў бяздомнаму. Не спрачайся, маўляў, але разгублены паэт гэтых сігналаў не зразумеў. Так, узбуджана гаварыў Берліёз, між іншым усё гэта магчыма, вельмі нават магчыма, і Понцій Пілат, і балкон, і ўсё астатняе. А вы адзін прыехалі ці жонкаю? Адзін. Я заўсёды адзін, горка адказаў прафесар. А дзе ж вашы рэчы, прафесар? Даверліва дапытваўся Берліёз. У метраполі? Дзе вы спыніліся? Я? Нідзе.
адказаў звар'яцелы немец, сумна і дзіка блукаючы позіркам па патрыярхавых сажалках. Як? А дзе вы будзеце жыць? У вашай кватэры. Раптам нахабна адказаў вар'ят і падміргнуў. Я вельмі рады, замармытаў Берліёз, але паверце вам, у мяне будзе нязручна. А ў метраполіі цудоўныя нумары, гэта першакласны гатэль. А д'ябла таксама не існуе, раптам весела папытаўся Івана Мікалаевіча хворы. І д'ябла. Не пярэч! Аднымі губамі шапнуў Берліёз, адкінуўся за плечы прафесара і паказваў на мігах. Ды няма ніякага д'ябла! Закрычаў зусім не ў папад Іван Мікалаевіч, разгубіўшыся ад усяго гэтага. Вось насланнё! Хопіць вам псіхаваць! Тут вар'ят зарагатаў гэтак, што з ліпы над галовамі субясцеднікаў вылецеў верабей. Ну, гэта ўжо і сапраўды цікава! Трасучыся ад рогату, гаварыў прафесар. Што ж гэта ў вас, за што не вазьміся? Няма, нічога няма! Ён перастаў рагатаць раптоўна, які бывае пры псіхічнай хваробе. Пасля смеху даўся ў другую крайнасць. Крыкнуў сурова і злосна. Значыць, усё ж няма! Супакойцеся, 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 прафесар! Мармытаў Берліёз, каб болей не хваляваць хворага. Вы пасядзіце тут хвілінку з таварышам бяздомным, а я толькі збегаю да перакрыжавання. Дзынкну па тэлефоне, а потым мы вас і павядзём туды, куды вы хочаце. Вы ж не ведаеце горада. Берліёзаў план варта прызнаць правільным. Трэба было дабегчы да бліжэйшага тэлефона і паведаміць у замежнае бюро пра тое, што прыезджы з-за мяжы кансультант сядзіць на патрыярхавых сажалках у зусім ненармальным стане. Дык вось, неабходна прыняць меры, а то атрымліваецца нейкае непрыемнае глупства. Пазваніць? Ну што ж, пазваніце. Сумна згадзіўся хворы і раптам горача папрасіў. Але малю вас на развітанне. Паверце хаця таму, што ёсць д'ябал. Пра большае я ўжо не прашу. Майце на ўвазе, што на гэта ёсць сёмы доказ, і ён самы надзейны. І зараз вам ён будзе паказаны. Добра, добра, з фальшываю ласкавасцю сказаў Берліёз, падміргнуў засмучанаму паэту, якому зусім не хацелася вартаваць звар'яцелага немца, і памчаў да таго выхаду з патрыярхавых, які знаходзіцца на рагу Бронна-Ермалаеўскага завулка. А прафесар адразу ж зрабіўся здаровым і вясёлым. Міхаіл Александрович! Крыкнуў ён наўздагон Берліёзу. Той здрыгануўся, азірнуўся, але супакоіў сябе тым, што імя яго і імя па бацьку вядомы прафесару таксама з газеты. А прафесар крыкнуў, склаўшы рукі рупарам. Ці не загадаеце неадкладна адбіць тэлеграму вашаму дзядзьку ў Кіеў? І зноў перасмыкнула Берліёза. Адкуль вар'ят ведае пра яго кіеўскага дзядзьку? Пра гэта ж у газетах не сказана. Эге, ці не праўд тут бяздомны? А калі дакумент ліпавы? Во, і дзіўны суб'ект, званіць, званіць! Яго хутка высветляць. Берліёз пабег далей, ні да чога болей не прыслухоўваючыся. І тут ля самага выхаду на Бронную з лаўкі насустрач рэдактару стаў якраз гэтакі самы грамадзянін, што тады ў сонечным святле вылепіўся з тлустае спякоты. Толькі цяпер ён быў ужо не паветраны, а звычайны, плоцкі. І ў прыцемку Берліёз добра разгледзеў, што вусікі ў яго, як курыныя пер'я, вочкі маленькія, іранічныя і п'янаватыя, а штаны клятчастыя, падцягнутыя гэтых, што відаць брудныя белыя шкарпэткі. Міхаіл Александрович падаўся назад, але супакоіў сябе тым, што гэта недарэчнае супадзенне, што цяпер няма часу на роздум. Турнікет шукаеце, грамадзянін? Над трэснутым тэнарам пацікавіўся клятчасты тып. Сюды, калі ласка. Проста і выйдзеце куды трэба. З вас бы за падказку на чвэрць літра. Падлячыцца былому рэгенту.
Суб'ект, крыўляючыся наводмаш, зняў сваю жакейскую шапачку. Берліёз не стаў слухаць пабірушку і крыўляку рэгента, падбег да турнікета, узяўся за яго рукою. Ён павярнуў яго і збіраўся ўжо ступіць на рэйкі, як у твар пырснула чырвоным і белым святлом. У шкляной скрынцы засвяціўся надпіс «Сцеражыся трамвая». Адразу ж падляцеў трамвай, які заварочваў на новую лінію з Ермалаеўскага на Бронную. Як толькі завярнуў і выйшаў на прамую, раптоўна асвятліўся ўнутры электрычнасцю, узвыў і дадаў ходу. Асцярожны Берліёз, хоць і стаяў у бяспечным месцы, вырашыў вярнуцца за рагатку, пераклаў руку на вяртушцы, ступіў крок назад. І ў гэтае імгненне рука яго сарвалася, нага няўмольна, як на лёдзе, слізганула па бруку да рэек, другую нагу падкінула, і Берліёз выляцеў на рэйкі. Берліёз стараўся за што-небудзь ухапіцца. Упаў да гары, злёгку ўдарыўся па тыліцы аб каменне і паспеў угледзець у вышыні, але справа ці злева ўжо не запомніў пазалочаную поўню. Ён паспеў перавярнуцца на бок, імкліва падцягнуў ногі да жывата і пасля таго, як павярнуўся, угледзеў, якім чыт на яго з нястрымнаю сілай зусім белы ад жаху твар жанчыны вагонаважатай і яе чырвоную павязку. Берліёз не паспеў ускочыць, але вакол яго адчайнымі жаночымі галасамі завішчала ўся вуліца. Вожатая рванула за электрычны тормоз, вагон сеў носам у зямлю, пасля імгненна падскочыў, з грукатам і звонам з вокнаў пасыпалася шкло. Тут у мазгах у Берліёза нехта адчайна крыкнуў: «Няўжо?» Яшчэ раз, ужо апошні раз мільганула поўня, якая развальвалася на кавалкі, і потым стала цёмна. Трамвай накрыў Берліёза і пад агароджу Патрыярхавай алеі выкінула на брукаваны каменны адхон круглы цёмны прадмет. Ён скаціўся з гэтага адхону і заскакаў па бруку Бронная. Гэта была адрэзаная галава Берліёза.